Васіль Быкаў нарадзіўся 19 чэрвеня 1924 года ў вёсцы Бычкі на Вушаччыне. Галоўнай забавай дзяцінства былі памежнікі. Бычкі знаходзіліся за 2 кіламетры ад мяжы паміж БССР і Заходняй Беларусю. Бацька, Уладзімір Хведаравіч, быў строгі, дзеці яго баяліся. Маці, Ганна Рыгораўна, наадварот, дужа мяккая і жаллівая. Усё з ласкай і добрасцю. Васіль Быкаў лічыў, што гэта кепска. Жыццё ўсё ж бязлітасная рэч, для яго яшчэ ў дзяцінстве патрэбна загартавацца характарам. Усё дзяцінства Быкаў назіраў, як раскулачваюць аднавяскоўцаў. Гадавы заробак сям'і складаў паўторбы жыта, лён сеяць забаранілі, не было дзе ўзяць штаны. Ён нават абутак не мог купіць, так што гамашы Васілю набыў дырэктар школы. У школу ён пайшоў раней за належны ўзрост, бо дома было сумна. Першы мастацкі твор Васілю прачытаў бацька, знакаміты гой Міхася Лынькова. А неяк у школе настаўнік раздаў дзецям кніжкі, і Быкаву дасталася царэўна лягушка. Гэта была першая крыўда. Не хацеў чытаць пра лягушку, хацеў пра канька-гарбунка. Абдзяліў лёс на першым этапе. Чытаў ён усё, што траплялася, ад Янкі Маўра да як гартавалася сталь. Каб купіць коласаву дрыгву, працаваў на нарыхтоўцы лазы. Другой, пасля літаратуры, страсцю Васіля было маляванне, і ён паступіў у мастацкае вучылішча у Віцебску на скульптурнае аддзяленне. Яго курсавой работай стала скульптура памежніка ў шынялі з вінтоўкай і біноклем ля вачэй. Выкладчыкі пахвалілі, але там Быкаў правучыўся нядоўга. Увосень 40-го года дзяржаўныя стыпендыі скасавалі. За ўсё матэрыялы і падручнікі трэба плаціць. А ў сям'і не было не тое, што грошай, нават хлеба і дроваў. Так, замест мастацтва Васіль стаў вывучаць, як замешваць растворы і класці цэглу, а вечарамі хадзіў пад вокнамі вучылішча і глядзеў на чужыя скульптуры. На пачатку чэрвеня 1941 года выпускнікоў будаўнічай школы адправілі на працы ва ўкраіну. Не паспеў Быкаў ачомацца, як пачалася вайна. Тысячныя калоны 17-18гадовых юнакоў пацягнуліся па пыльных дарогах на ўсход. У сёлах і гарадках, дзе мы праходзілі, жанчыны і дзяўчаты давалі ежу, махалі хусткамі, плакалі, пісаў Васіль Быкаў. Нас, жменьку беларусаў, ніхто не аплакваў. Адна чарнакосая украінка падбегла і пацалавала мяне. То быў першы хвалюючы дзявочы пацалунак у маім жыцці. У Белгарадзе Быкаў загуляўся па базары і адстаў ад калоны. Ноччу яго напаткаў каманданцкі патруль. У валізцы Быкава знайшлі карту, дзе той пазначаў, як рухаецца фронт. Той лісток ледзьве яго не згубіў. Быкава палічылі нямецкім шпіёнам. Дапытвалі, трымалі ў камеры, а потым павялі на расстрэл. І я не стрымаўся. Слёзы самі ручаём паліліся з вачэй. Чырвонаармеец прыпыніўся, быў здзіўлены маім бязмоўным плачам, і раптам кажа: «Пацан, бяжы, хутка!» І я рвануў цераз бульбоўнік да праломіны ў плоці, чакаючы, што ён зараз у мяне стрэліць. І ён стрэліў. Праўда, угару, як я зразумеў, бегучы, хоць і не азірнуўся нават. Цудам ён дабраўся да сваёй каманды, а там ім выдалі вінтоўкі па адной на 10 чалавек і кінулі на прыкрыццё кавалерыйскай контратакі. Толькі пасля бою аказалася, што па законе Быкаў не прызыўны, яшчэ малы. З іншымі непаўналетнімі яго перакінулі ў тыл, у Саратаўскую вобласць. Ён спрабаваў збегчы, вярнуцца дадому, але яго зноў перахапіла НКВД і назвала шпіёнам, і зноў уратавала выпадковасць. Ва ўчастку пачалася бойка з нейкім крымінальнікам, і Быкаў паціху збег. У жніўні 1942 года Васіля Быкава залічылі ў Саратаўскае пяхотнае вучылішча. Давучыўся, атрымаў званне малодшага лейтэнанта і ў пекла. Быкаў згадваў, што пісар не паспяваў перапісваць салдат, і многія гінулі безыменнымі. Забітых не паспявалі хаваць, а іхнімі вінтоўкамі ўжо ўзброівалі прызыўнікоў. Кіраваградская аперацыя, у якой удзельнічаў Быкаў, стала пазней асновай для аповесці «Мёртвым не баліць».
У час танкавай атакі Быкаву наскрозь прабіла нагу і амаль 3 месяцы ён правёў у шпіталі. Але і сюды прыйшлі нямецкія танкі. Раненыя ратаваліся самі. Быкаў ледзьве паспеў ускочыць на фурманку, а праз нейкую хвіліну шпіталь ужо быў зруйнаваны снарадам. Гэта бачыў камбат Быкава, які і вырашыў, што той загінуў. Так Быкава спісалі з ліку жывых, нават даслалі бацькам пахаронку. Пазней ён атрымаў яшчэ раненне, асколак снарада ў руку. У руцэ так і застаўся невялікі абломак, які Быкаў насіў як памяць. Пра страх на вайне Быкаў пісаў: «Канешне, баяўся, а можа, калі і трусіў. Калі цябе камандзір абяцае расстраляць пад ранак, калі ты не возьмеш страчаны хутар ці вышыню, яшчэ невядома, каго баяцца болей, немцу ці камандзіра. Немцы яшчэ могуць не пацэліць, а свае прамашкі не дадуць». Так і прайшоў Румынію, Балгарыю, Венгрыю, Югаславію, Аўстрыю. У Альпах, у малым аўстрыйскім гарадку, Быкаў спаткаў правобраз сваёй будучай Джуліі з альпійскай балады. Ля машын паявілася спрытненькая, чорнавалосая дзяўчына ў паласатым убранні. Распавяла, што яе імя Джулія, яна італьянка і шукае рускага палоннага Івана, з якім летась разам уцякла з концлагеру. Не знайшла. Там жа ў Альпах Быкаў знаходзіўся ў дзень, калі капітулявала Германія, але ваеншчына скончылася для яго толькі ў 1955 годзе. Цэлых 10 гадоў пасля вайны яго змушалі служыць Савецкаму Саюзу. Год у Балгарыі, потым пару гадоў спакою ў Гародні, а затым раптоўная мабілізацыя і 6 гадоў на далёкім усходзе. Літаратурная гісторыя Васіля Быкава пачалася з канца 50-х. Пазней, калі ўжо стаў аўтарам кніжак, у мяне пыталіся, як і чаму сталася тое, што хацеў сказаць чалавецтву, якой ісціне яго навучыць. Мабыць, ніякіх ісцін. Адразу адчуў, што па натуры я не прапаведнік. Тады для мяне важна было намацаць свой шлях у жыцці, неяк вызначыцца. Мне ішоў 32 год, а ў галоўных адносінах, пошуках свайго месца сярод людзей, я быў пачаткоўцам. Жураўліны крык публіка сустрэла больш-менш прыязна. А вось у адказ на 3-ю ракету Васіль Быкаў атрымаў артыкул «Героі ці ахвяры лёсу». Яшчэ не пачаўшы чытаць, можна было зразумець, што аўтар аповесцяў ёлупень і недарэка, а ягоныя героі ахвяры і слюнцяі. Пасля гэтага Быкаў адчуў патрэбу напісаць нешта больш мяккае, нават добрае. Так з'явілася альпійская балада. Пасля публікацыі якой Быкаў атрымаў ліст ад Ларысы Геніюш. Яна была ў захапленні. Наступнай выйшла аповесць «Мёртвым не баліць». І вось тут Быкаў атрымаў спаўна. Пасыпаліся зневажальныя артыкулы, абвінавачванні, што аўтар хоча пасварыць братнія народы, беларусаў і украінцаў. Ветэраны скардзіліся на прыніжэнне іхняй ролі ў разгроме нямецкіх захопнікаў, і ніхто не прамовіў словаў СМЕРШ ці НКВД, хоць у тым і была прычына разгрому. Быкаў выпісаў адмоўны вобраз смершаўца па прозвішчы Сахно. Па іроніі лёсу, калі праз некалькі гадоў у Гародні судзілі ката ў Хатыні, адзін з паліцаяў меў такое ж прозвішча. З аповесці «Праклятая вышыня» пачалася гісторыя аўтаперакладаў Быкава на рускую мову, якія ён рабіў для часопіса «Новы мір» вельмі доўгі час. Яе таксама разграмілі. Але Быкаў не спыніўся і напісаў «Круглянскі мост». Як ён казаў, у літаратуры з'яўлялася ўсё больш гісторый пра вайну з удзелам дзяцей. Ствараўся вобраз малога помслівага героя, які так ненавідзеў фашыстаў, што толькі і імкнуўся аддаць супраць іх жыццё. Вядома, ён гіне, але па-геройску. Тое ўсё вытлумачае і апраўдвае. Пра маральны бок справы таго акту звычайна не згадвалася. Мараль там адсутнічала. Мяне ж прыцягвала менавіта мараль. У адказ на аповесць з'явіўся гнеўны ліст абражаных партызанаў. За самім Быкавым сталі сачыць. З яго кватэры знікалі паперы. Пад канапай ён вылічыў жучок. Неяк раз у вакно кінулі цагліну. Да ўсяго тэлефонны тэрор. Званілі невядомыя. «Да якога часу вы будете падрываць савецкую ўласць? Многа вам заплаціла ЦРУ». КДБ запрашала на размовы, а ў рэдакцыі сталі плаціць капейкі. Быкаў пачаў моцна выпіваць. Ствараўся вобраз пуставатага абібока і п'янтоса. Я не бурыў той вобраз, я яго падтрымліваў у якасці пэўнай абароны.
Аднойчы вечарам яго і сябра проста каля пад'езда збілі трое невядомых. Быкаву даводзілася хавацца ад пераследу ў знаёмых. У такі час і нарадзілася аповесць сотнікаў, у першым варыянце ліквідацыя, пра ганебны кампраміс і здраду, братазабойства. Быкаў казаў, натхніўся сучаснасцю. І пасля ўсяго гэтага, у канцы 70-х, пісьменніку далі дзяржаўную прэмію СССР. А ў 60 гадоў Быкаў атрымаў званне Героя сацыялістычнай працы. Тою ўзнагародай я быў прыроўнены да доўгага шэрагу пранырлівых старшынь калгасаў, прабіўных дырэктароў прадпрыемстваў, перадавых механізатараў і даярак. Васіль Быкаў актыўна выступаў у абарону беларускай мовы, пісаў артыкулы, выступаў на тэлебачанні, звяртаўся да генсека. Нават выступіў з лекцыяй у Сарбоне, дзе вывучаліся ўсе мовы СССР, акрамя беларускай. З горыччу зазначаў, чаму яе павінны ведаць у Парыжы, калі не хочуць ведаць у Менску. Менавіта Васіль Быкаў напісаў прадмову да знакавага артыкула Зянона Пазняка пра курапаты, месца пахавання ахвяр НКВД. Быкаў дамогся рэабілітацыі дзеячоў беларускай культуры, 55 чалавек. Быкаў стаў адным са стваральнікаў Беларускага народнага фронту. Пазней ён напіша, што, будучы дэмакратамі, лідары БНФ не зразумелі, што дэмакратыя – гэта не справядлівасць, а арыфметыка, што нацыянальную будучыню цяпер вызначаюць лічбы, а не ідэі, якія б разумныя яны не былі. У сярэдзіне 90-х напады на Васіля Быкава з боку ўладаў узнавіліся. Пагаршалася здароўе. Усё гэта прывяло да эміграцыі пісьменніка спачатку ў Фінляндыю, потым у Германію і Чэхію. У Чэхіі ён перанёс складаную аперацыю, а калі стаў папраўляцца, вырашыў прыехаць у Беларусь. Тут яму раптоўна стала горш. 22 чэрвеня 2003 года у 20 гадзін 30 хвілін ён памёр у шпіталі ў Бараўлянах пад Менскам. Пахаваны Васіль Быкаў на ўсходніх могілках. Я не лідар і не сумленне нацыі. Я просты стомлены жыццём беларус, які мае толькі адну мэту – застацца сумленным. Хацелася яшчэ дажыць да свабоды, ды тое, відаць, марнае памкненне. Майму пакаленню, як і шмат якім папярэднікам, свабоды не бачыць, хіба наступным.